Калі вы бачыце чэмпіянат свету па нейкаму віду спорта, гэта прыкмета глобалізацыі. Калі вы можаце ў інтэрнэце знайсці з рознай краіны, з любой краіны інфармацыю, гэта таксама глобалізацыя. Калі вы можаце звязацца з калегамі, сябрамі і незнаёмымі людзьмі праз розныя месенджеры, пачытаць, што яны пішуць, што іх цікавіць, гэта таксама глобалізацыя. І калі вы можаце купіць нейкі тавар не толькі ў сваёй бліжэйшай краме, але праз Амазон ці Аліэкспрэс, это таксама глобалізацыя. Ну вось гэта тыя прыкметы, а што это за працэс? Я думаю, што глобалізацыя – гэта працэс прыстасавання народаў і людзей да сумеснага жыцця на планеце ва ўмовах вялікага росту насельніцтва. І мы бачым, што гэта прыводзіць да ўзаемазалежнасці, а праяўляецца ў уніфікацыі і інтэграцыі эканомікі, культуры, права і ва ўсіх абсалютна сферах жыцця. У сучасным свеце высокімі тэмпамі ідзе эканамічная глобалізацыя. Яна пачалася яшчэ ў канцы XVIII веку, як першая хваля глобалізацыі з-за індустрыялізацыі, але корнем глобалізацыі з'явілася падзяленне працы. Гэта было даўно, і яно прывяло да павелічэння вытворчасці працы, але так не праяўлялася моцна, пакуль не пачалася прамысловая рэвалюцыя. І вось пасля гэтага эканамічная глобалізацыя ідзе вельмі высокімі тэмпамі, і гэта звязана не толькі з эканомікай, але з новымі транспартнымі сістэмамі. Калі раней вялікі шаўковы путь ішоў ад Кітая да Еўропы там месяцамі, то гэта можа зараз быць адзін дзень. І таму гэта зусім іншая якасць. Таму вось такая камунікацыйная глобалізацыя дазваляе людзям, таварам, міграцыі вельмі хутка пераходзіць з аднаго боку свету ў другі. Акрамя эканамічнай глобалізацыі ідзе і культурная глобалізацыя. І тут ёсць і свае праблемы. Яна ідзе больш павольна, і яна стварае пагрозу для некаторых народаў, культур, нацыяў страціць сваю нацыянальную ідэнтычнасць. Інфармацыйная глобалізацыя зараз ідзе як рэвалюцыя. Яшчэ 20 гадоў таму было цяжка сабе ўявіць, што можна так хутка звязвацца з людзьмі з розных краінаў свету, быць у кантакце. Зараз гэта рэальнасць. Ну, калі гаварыць пра магчымасці глобалізацыі, гэта ўсё ж больш высокі ўзровень жыцця. І не толькі для тых людзей, якія жывуць у развітых краінах, а таксама для ўсіх людзей. Я прывяду прыклад Кітаю. Яшчэ 10-30 гадоў таму гэта была даволі бедная краіна з вельмі нізкім узроўнем жыцця сярэднім, і там было бедных людзей больш, чым багатых. Зараз, паколькі Кітай атрымаў інвестыцыі з развітых краін, ён стаў сам вельмі ўплывовай краінай, а колькасць бедных у некалькі разоў зменшылася. Гэта магчымасць павысіць узровень жыцця. Хуткі абмен інфармацыяй таксама дазваляе павысіць узровень жыцця ўсіх народаў, якія далучыліся да гэтага працэсу глобалізацыі. Магчымасць быць у курсе апошніх справаў, апошніх дасягненняў навукі, тэхналогій дазваляе людзям у цэлым на планеце жыць лепш. Акрамя гэтага ёсць глобальныя праблемы, з якімі трэба змагацца супольна. Вось у 2019-2020 годзе фактычна ў Беларусі не было зімы, не было снегу. Гэта прыкмета таго, што ідзе глобальнае пацяпленне. З гэтай праблемай чалавецтва спрабуе змагацца супольнымі сродкамі, а кожная краіна паасобку не можа з гэтым нічога зрабіць. Таму вырашэнне глобальных праблем – гэта таксама магчымасць глобалізацыі.
ўзаемапранікнення культур, знаходкі таго, што ты не ведаў, што ты не адчуваў, гэта таксама вялікая магчымасць. Мы зараз можам паглядзець і кіно, і амерыканскае, індыйскае, і еўрапейскае, і музыку паслухаць этнічную. І вось адчуванне таго, што свет вельмі разнастайны, это таксама эфект глобалізацыі, бо раней мы гэтым, можа, не цікавіліся і шмат чаго не ведалі. А зараз можна паслухаць музыку амерыканскіх індейцаў, можна паслухаць музыку кітайскую, любую іншую, і гэта таксама прыкмета таго, што гэта глобалізацыя з'яўляецца здабыткам. Але ёсць і праблемы. Я думаю, што галоўныя праблемы дзве. Па-першае, гэта праблема, што могуць знікнуць нацыянальныя культуры. Гэта пагроза таго, што мовы, культуры, адметнасць нацыянальная можа знікнуць, таму што ідзе агульная касмапалітычная хваля. І другая праблема ці пагроза – гэта што пэўныя сацыяльныя ці нацыянальныя групы могуць не вытрымаць канкурэнцыі. Таму што глобалізацыя – гэта не толькі тое, што дазваляе людзям жыць лепш, але тое, што стварае розніцу у жыццёвых узроўнях. І калі, напрыклад, японская прамысловасць, амерыканская прамысловасць, нават зараз ужо кітайская прамысловасць пэўных развітых краін дазваляе ім прадаваць тавары значна лепшыя і таннейшыя, то нацыянальныя тавары могуць не карыстацца попытам, гэта значыць, можа быць знішчана нацыянальная прамысловасць. І гэта праблема невытрымання. І гэта праблема, што канкурэнцыю можна не вытрымаць, яна даволі істотная. Вось гэтыя праблемы і пагрозы з'яўляюцца крыніцамі такога руху антыглобалізма, які выступае супраць усёй глобалізацыі ці супраць пэўных аспектаў глобалізацыі. Часам лічыцца, што галоўнае ў працэсе глобалізацыі – гэта развітыя краіны і транснацыянальныя карпарацыі, якія працуюць па ўсім свеце і не толькі гандлююць па ўсім свеце, але і вытворчасць размяшчаюць па ўсім свеце. Гэта так, але крыніцай глобалізацыі з'яўляецца тое, што людзей на планеце стала больш, і зараз ужо не можна быць незалежнымі ад гэтых працэсаў. Узаемазалежнасць моцна ўзрасла. Але вось рухавікамі сапраўды з'яўляюцца тыя, хто пераносіць сваю дзейнасць на іншыя тэрыторыі. Гэта такія краіны, як Злучаныя Штаты Амерыкі, краіны Еўрапейскага звязу, краіны, якія азіяцкія, такія як Японія, Паўднёвая Карэя, Сінгапур. Гэта тыя краіны, якія зараз дамагліся вельмі высокага ўзроўню эканамічнага развіцця і могуць сабе дазволіць зрабіць інвестыцыі ў іншыя краіны. І такім чынам іншыя краіны атрымліваюць інвестыцыі, тэхналогіі, але ўзнікае ў іх праблема, што правілы гульні часам задаюць не яны. І вось тут часам бываюць супярэчнасці, якія па-рознаму вырашаюцца, і не заўсёды яны вырашаюцца добра для тых краін, якія адстаюць у сваім развіцці. Адзін з вынікаў глобалізацыі – гэта стварэнне міжнародных арганізацый, такіх як Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, Сусветная гандлёвая арганізацыя і шмат якіх рэгіянальных арганізацый, як Рада Еўропы ці АБСЕ, а таксама міжнароднага права, таму што калі трэба жыць разам, то трэба нейкія правілы выконваць, яны павінны быць, і гэта можа прывесці і да міжнародных судоў, напрыклад, як міжнародны крымінальны суд. Беларусь невялікая краіна, але 10-мільённыя краіны, такія як Беларусь, бываюць вельмі рознымі па свайму развіццю. Гэта, напрыклад, таксама Чэхія, гэта Галандыя, гэта Швецыя.
і можна параўнаць наш узровень развіцця з узроўнямі развіцця гэтых краін. А ёсць краіны, напрыклад, невялічкія таксама ў Азіі, ў Афрыцы, якія значна адстаюць ад Беларусі па ўзроўню развіцця, па індэксу чалавечага капітала, якім займаецца Арганізацыя Аб'яднаных Нацый. І вось зараз невялікія краіны не з'яўляюцца заканадаўцамі моды у глобалізацыі. Яны не шмат чаго могуць прапанаваць у працэсе глобалізацыі, але незалежна ад іх волі яны з'яўляюцца удзельнікамі гэтага працэсу. І вось тут, мне здаецца, вельмі важна праводзіць такую лінію, што тое, што мы можам рабіць лепш, трэба свету і прапаноўваць. У гэтым сэнсе часам можна пачуць, што трэба імпартазамяшчэннем займацца. Гэта, на мой погляд, пагроза сваёй канкурэнтаздольнасці, таму што канкурэнцыя ў працэсе глобалізацыі вельмі важная рэч. Тое, што мы можам рабіць лепш рабіць нам і лепш рабіць гэтага больш, чым паспрабаваць зрабіць тое, што хтосьці робіць лепш. Наўрад ці гэта атрымаецца. Вось спецыялізацыя – гэта адзін з вынікаў глобалізацыі, і трэба ісці па гэтаму шляху. Я думаю, што Беларусь з'яўляецца такой краінай, якой трэба яшчэ пашукаць тое, што можам зрабіць лепш, але гэта ўжо ёсць. Трэба паглядзець, што з беларускай прадукцыі ці паслугаў можна экспартаваць, і тое, што зараз экспартуецца. І высветліцца, што ёсць шмат прыкладаў, як тэхналагічнае абсталяванне, як прадметы інфармацыйных тэхналогій прадаюцца добра за межамі Беларусі. І гэта не толькі там такія гульні, як World of Tanks ці Viber, які мы прадалі, гэта месенджер японцам, які зараз у свеце вельмі папулярны. Гэта шмат іншага. І трэба шукаць тое, што зараз робіцца лепш, і трэба, галоўнае, што падтрымліваць самыя розныя стартапы, таму што менавіта там вызначаецца, што спрацуе, што не спрацуе, што стрэліць, а што не ўдасца зрабіць. І вось такім чынам і можа ісці развіццё. Калі гаварыць пра антыглабалізм, то трэба памятаць пра карані. Вось карані – гэта тыя пагрозы знікнення нацыянальнай ідэнтычнасці ці нейкіх сацыяльных умоў для жыцця. І шмат якія людзі выступаюць супраць. У першую чаргу гэта носьбіты калектывісцкіх ідэалогій. Таму што калі нацыя ўспрымаецца як калектыў, ці сацыяльная група, напрыклад, рабочыя, ці нейкія іншыя сацыяльныя групы ўспрымаюцца як калектыў, то тады з'яўляецца калектыўны інтарэс супрацьстаяць вось гэтым пагрозам. І тут, калі не вырашаюцца ясна перспектывы, як пазбегнуць гэтых мінусаў, тады і узмацняецца антыглабалісцкі рух. Зараз антыглабалісцкі рух вельмі розны. Некаторыя выступаюць супраць глобалізацыі і лічаць, што яна вельмі шкодная, таму што крыніцы глобалізацыі – гэта інтарэсы транснацыянальных карпарацый і буйных дзяржаў і толькі. Яны не бачаць таго, што гэта працэс, які ўзнік паміма волі і дзяржаў, і карпарацый, таму што вырасла насельніцтва зямлі. Калі раней можна было жыць у Аўстраліі і нічога не ведаць пра Новую Зеландыю, суседні востраў, то зараз узаемазалежнасць вельмі моцная. Таму вось тэорыі загавараў, так званыя, якія зыходзяць з таго, што нейкая злая воля з'яўляецца крыніцай глобалізацыі, яны зараз становяцца ўсё менш папулярнымі, таму што яны нерацыянальныя, і яны не прапануюць ніякай пазітыўнай альтэрнатывы. Ёсць рух,
які супраць глобалізацыі, але супраць пэўных аспектаў глобалізацыі. Ён ужо больш рацыянальны, на мой погляд. Гэта людзі, якія аб'ядноўваюцца, каб паказаць, што вось ёсць праблемы, якія не вырашаюцца. Вось такія рухі ўзнікаюць у асноўным праз левых палітыкаў, якія лічаць, што капіталісты захопяць сабе больш багаццяў, прыродных багаццяў, будуць эксплуатаваць працоўных ці пэўныя нацыі менш развітыя і змагаюцца супраць гэтага. Ну, а ёсць проста людзі, якія такія як анархісты, якія выступаюць супраць любой улады, у тым ліку і ўлады карпорацыі, ўлады дзяржаваў і гэтак далей, і далучаюцца да руху глобалізацыі, таму што ён ім так ментальна ідэйна блізкі. Праблема гэтых рухаў глобалізацыі ў тым, што яны выступаюць супраць рэальнай тэндэнцыі і не маюць ніякіх прапановаў, як гэтую тэндэнцыю перадолець. Тым не менш, гэты рух антыглобалізму у пэўным сэнсе карысны, таму што ён паказвае праблемы, якія існуюць, і дазваляе гэтыя праблемы сэнсаваць і вырашаць. Практыка паказвае, што разрыў паміж умоўным поўначчу і умоўным поўднем скарачаецца ўсё ж у свеце. За апошнія 30 гадоў ён скараціўся прыблізна на 15%, і гэта дазваляе сказаць, што глобалізацыя ўсё ж можа прыводзіць да таго, што яна становіцца карысным не толькі багатым, але і бедным. Я прывяду прыклад адной нацыі і яе рознага стаўлення да глобалізацыі. Паўночная Карэя вырашыла адгарадзіцца ад глобалізацыі і выбрала стратэгію апоры на ўласныя сілы. І вы можаце сабе ўявіць, што ніводнага тавара з Паўночнай Карэі у нас няма. А вось з Паўднёвай Карэі, якая паспяхова карыстаецца глобалізацыяй і эфектамі, у вас, напэўна, ёсць ці тэлефон Samsung, ці тэлефон LG, ці халадзільнік, ці аўтамабілі і гэтак далей. Вось прыклад таго, як рацыянальны падыход Паўднёвай Карэі перамагае іррацыянальны падыход Паўночнай. Вось прагрэс, глобалізацыя ці рэгрэс – гэта пытанне, якое залежыць ад нас. Сама глобалізацыя ад нас залежыць мала. А вось што мы з ёй будзем рабіць, гэта вельмі важна. Калі мы здолеем выкарыстаць пазітыўныя эфекты глобалізацыі і мінімізаваць негатыўныя эфекты глобалізацыі, вось тады глобалізацыя будзе прагрэсам. Пакуль так атрымліваецца, але можна рабіць і лепш. Я думаю, што кожны чалавек павінен думаць глобальна. А вось замахнуцца на тое, што дзейнічаць глобальна, гэта не заўсёды адказны падыход. Таму, мне здаецца, правільны падыход зараз думай глобальна, дзейнічай лакальна, таму што я магу, напрыклад, зрабіць штосьці толькі там, дзе я магу на штосьці ўплываць. Тым не менш, я думаю, што таксама важна разумець, што лозунг «жыць разам і быць адказнымі за наша жыццё і за нашу планету» гэта таксама лозунг для кожнага грамадзяніна любой краіны.